У падарожжа удвая прыемней адпраўляцца, калі побач з табою надзейны сябра аўтапартал abv.by. І ў падарожжы мы будзем адпраўляцца з маёнтка Падароск. Маёнтак Падароск месціцца ў аднайменным мястэчку непадалёк ад Ваўкавыска на старажытным шляху на Бярэсце. Першая згадка пра гэты маёнтак знаходзіцца ў метрыцы Вялікага княства Літоўска за 1507 годам. Доўгі час сядзіба была ў занядбанні, але зараз тут вядзецца будаўніцтва музея беларускай шляхты і неабходнай для прыняцця турыстаў інфраструктуры. Ну што, паехалі? А па дарозе слухаем сваё. Шановному панству дзень добры! Як казаў Дунін Марцінкевіч, што мне пекны Парыж, Рым прыгожы і слынны. Што швейцарскія горы, старыя Афіны, што мне Вена, Мадрыд, калі край родны каханы, яшчэ не зведаны і не схожаны. Знаёмтеся, шановнае панства, вёска Лемешевічы. А знаходзяцца Лемешевічы ў Пінскім раёне Брэсцкай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Лемешевічы, яны знаходзяцца ў 20 кіламетрах ад Пінска, недалёк ад царыцы Палесся Прыпяці. Ну, Прыпяць была раней побач з Лемешевічамі, ну, а зараз крышку адышла, пакінуўшы пасля сябе вось старыкі, дзе хлопцы рыбу тут добра ловяць. Ну, і вось нашы археолагі, яны ўздоўж гэтых старыкоў ля Прыпяці выявілі тут Лемешевічаў аж 7 паселішч эпохі неаліту, бронзавага і жалезнага вякоў. Ну і думаю, што не адзін нататнік яны тут спісалі, апісваючы знойдзенае вось на гэтых паселішчах. Тут жа пазнаходзілі вельмі шмат чаго. Знайшлі серп вось з кремня, знайшлі упрыгожванні розныя, а таксама вось рэшткі зброі, наканечнікі стрэл і дзідаў. Гэта гаворыць пра тое, што людзі тут жылі, працавалі, святы спраўлялі і на паляванне хадзілі. Ну, а калі вораг падыходзіў, то і ворага білі. Навукоўцы сцвярджаюць, шановнае панства, што людзі вось тут Лемешевіч жылі яшчэ ў 6-3 тысячагоддзі да нашай эры. Гэта 7000 гадоў таму назад. Вось тут усё было заселена. Тут якраз вось цякла рэчка Прыпяць. А вось тут усё было чыста, і на гэтым месцы якраз навукоўцы выявілі адно з паселішч. І вось на гэтым паселішчы параслі хвоі, і гляньце, вось якіх павыкручвала. І людзі кажуць, што калі вось лес выкручвае ў адным месцы так, то гэта значыць, тут знаходзіцца месца сілы.
Палешукі, шановні панцы, вони заўсёды стараліся жыць па-прадзедаўскі, па-колішняму, вось з прыродай і сіламі нябеснымі ў згодзе. Палешукі, яны ж працавіты народ вельмі такі. Яны заўсёды займаліся земляробствам, жывёлагадоўляй. Яны былі рыбакі, паляўнічыя. Карацей, на стале ў іх заўсёды было і свежае мяса, і свежая рыба, і варэнікі з ягадамі. Я вам вот скажу, што не ведаю, як зараз, а раней на Палесе сустрэць 100-гадовую бабу ці дзеда гэта была не рэдкасць. Я вам скажу, што палешукі ніколі не звярталіся да дактароў, яны заўсёды звярталіся да чараўнікоў, ну, да чалавека, які умеў там чытаць розныя замовы альбо рабіў нейкія лекі. Палешукі, вось яны колісь, так і сёння самі робяць сабе лекі, самі лечацца звычайна. І вось па рэцэптах, якія перадаюцца яшчэ вось з роду ў род, вось ад бабулі да ўнучкі. І вось мне расказалі адзін вельмі цікавы такі рэцэпт. Калі ў каго баліць спіна альбо ногі, вось суставы, гэта вельмі, кажуць, дапамагае. Трэба зрабіць так, вось на Палесе кажуць. Увесну, пасля дабравешчання, трэба злавіць гадзюку. І калі ён адкрые пашчу, у пашчу трэба ўкласці бабіну. Яна яе сціскала, і гэтую гадзючку білі дубчыкам, але трэба толькі акуратненька яе біць, так сцёгаць, ну, каб яна, гадзючка, не памерла. Ну, і пазней, пасцёгаўшы гэтую гадзючку, трэба дастаць гэтую бабіну, гадзючку выпусціць, а бабіну гэтую пасадзіць у зямлю. І калі яна вырасце, і на ёй з'явяцца стручкі з бобам, то гэты боб трэба пакласці ў шкляную пасудзіну, заліць гарэлкаю і паставіць у цёмнае месца падалей ад дзяцей. І настойваць 40 дней. Праз 40 дзён дастаць, і вось гэтым настоем, кажуць, калі баліць спіна, і нацерце яе, на ўсё жыццё забудзеш, што такое баліць спіна. Ну, вы толькі так не рабіце, то яшчэ вужака пакусае, а я буду вінаваты. Я пажартаваў, гэта проста такі палескі жарт. Ну, а калі без жартаў, то я вам скажу, што на Палесе чараўнікоў і чараўніц заўсёды было вельмі шмат. Не ведаю, як зараз. Ну, але, як той казаў, вернемся да сваіх авечак. Людзі, шановныя панцы, тут, канешне, жывуць здаўна на гэтых землях. Як той казаў, можа, яшчэ з продка. Ну, але вось у летапісы Лемешевічы патрапілі толькі на самым пачатку 16 стагоддзя. А калі ў Пінску княжыў Хведар Іванович Ярославович. Вось ён землі ў Лемешевічах падараваў шляхцічам ордам. І тыя заснавалі двор на гэтых землях. Гэта сённяшняя вёска Біжарэвічы. Ну, а пазней ужо каралева Бона, значыцца, у 1546 годзе, вось таксама маёнтку гэтым Лемешевічы, зямлю падаравала за паслугі перад айчынай шляхцічу Саве Лемешу. І Сава Лемеш заснаваў таксама двор тут свой у Лемешевіча гэтым маёнтку. І таксама, значыцца, калі ён Лемеш, то і двор гэты пачалі называць Лемяшевічы. Дарэчы, вось род Лемяшеўскіх, вось, жыве тут і па сённяшні дзень. І іх вось называюць Савукі. Відаць, ад таго вось Савы, які заснаваў гэтую вёску. Па рэвізіі за 1561 год вось двор Лемяшевічы быў уласнасцю сыноў Савы Лемеша Богдана і Івана, які ўжо пісаліся пад прозвішчам Лемяшеўскія. І вось шляхцічы Лемяшеўскія, яны належалі да гербу Любіч. І па першаму ж клічу на кані са зброяй павінны былі з'яўляцца на службу. І вось шляхцічы Лемяшевічы, яны вызначыліся ў бітве пад Пінскам, калі была казацкая вайна ў 1648 годзе. Лемяшеўскія баранілі тады Пінск ад казацкай навалы Богдана Хмельніцкага.
А ў мірныя часы шляхта займалася мірнымі справамі, і ў 1681 годзе шляхта вось тут, у Лемешевічах, збудавала першую царкву. І тая царква тут прастаяла амаль 200 гадоў, а дакумент пра будаўніцтва першай царквы захоўваўся тут у вёсцы Лемешевічы аж да першай паловы 20-го стагоддзя. І тут дакумент быў падпісаны шляхцічамі лемешеўскімі, колбамі, ценюкамі і шаламіцкімі. І вось царква тут была уніяцкая, і ў 1837 годзе яна налічвала больш за 1200 парафіян. А ў 1885 годзе замест старой царквы на намоленым месцы збудавалі новую драўляную царкву, якую асвяцілі ў гонар нараджэння Прэсвятой Багародзіцы. І вось з таго часу і па сённяшні дзень царква дайшла да нашых дзён амаль без змен. Са старой драўлянай царквы ўсё начынне было перанесена ў новую сюды. І тут, у гэтую царкву, перанеслі вельмі арыгінальную райскую браму са старой царквы, якая была сплецена цалкам з саломы. Гэтую браму, правда, адсюль забралі з гэтай царквы недзе ў 70-х гадах ці 60-х і завезлі ў Мінск у дзяржаўны музей мастацкі. І сёння гэтая вось райская брама, сплеценая з саломкі, знаходзіцца ў Раўбічскім музеі пад Мінскам. Так што будзе час, наведайце абавязкова. Ну і, дарэчы, было выяўлена вось некалькі такіх райскіх брам, сплеценых з саломкі. І ўсе яны былі знойдзены менавіта вось на гэтай тэрыторыі, на заходнім Палессі беларускім, Пінскі, Кобрынскі раён. І, як кажуць навукоўцы, гэта сведчыць пра глыбокую, мастацкую, своеасаблівую мясцовую культуру. Кажуць, што ў царкве з саломкі сплеценая была не толькі райская брама, але і ўвесь іканастас. Царква ўсярэдзіне вельмі прыгожая. За саветамі яна не зачынялася, яна заўсёды дзейнічала. Ну, але, на вялікі жаль, патрапіць сёння ў яе мы не змаглі. У 1943 годзе падчас другой сусветнай вайны побач з царквою людзі паставілі вось гэтую скульптурку Господа наша Ісуса Хрыста. Яшчэ ў старой царкве, вось тут у Лемешевічах, у другой палове 19 стагоддзя святаром служыў Адам Рубанович. І вось у 1883 годзе ў яго нарадзіўся сын Парфірый, які бацька стаў святаром. Парфірый Рубанович, ён служыў святаром у Заслаўскай царкве. Ну, а калі прыйшлі бальшавікі, то ў 1937 годзе НКВД яго арыштавала з фармуліроўкай «недоволен савецкай власцю» і асудзілі на 10 гадоў лагероў. І пакаранне ён адбываў пад Гомлем на торфазаводзе. І вось у 1941 годзе падчас вайны яго вызвалілі, і Рубанович Парфірый так і застаўся ля Гомля, служыць у царкве святаром, дапамагаючы людзям Словам Божым.
А ў 1943 годзе айца Парфірія ля Гомля там паклікалі ў суседнюю вёску, ці то, хто нарадзіўся там хрысціць, ці памёр, адпяваць трэба было. Ну і ён сеў на коніка і паехаў, нікога не баючыся, таму што зла ў жыцці ніколі нікому ніякага не зрабіў. Ну а ў лесе яго перастрэлі партызаны і протаіерэя Парфірія Рубановича, якому было ўжо 60 гадоў, закатавалі. У 1989 годзе айца Парфірія, які нарадзіўся тут, у гэтай вёсцы Лемешевічы, і быў закатаваны ля Гомля партызанамі, рэабілітавалі, а ў 1999 годзе протаіерэя Парфірія Рубановича з сінодам Беларускай праваслаўнай царквы далучылі да ліку святых новапакутнікаў зямлі беларускай. Святыя новамучанікі зямлі беларускай, светачы набажнасці і ўзор жыцця евангельскага. Вы мужна перацярпелі зняволенні, выгнанні і цяжкія работы і пакутавалі дзеля Хрыста да крыві. І яго, як падацеля міру і здзейсняльніка ратавання, старанна сёння маліце выратаваць душы нашыя. Лемешевічы ў асноўным былі заселены шляхецкімі радамі. Тут у асноўным жыла шляхта. Ну, які шмат якія вёскі ў нас на Палессі. Ну, і тут жылі уніяты. А калі уніяцтва ў нас было забаронена, то народ, хто перайшоў у праваслаўе, а хто ў каталіцтва. І вось у 1930-х годах Лемешевічы былі цэнтрам гміны Пінскага павета. Вось тут якраз на гэтым самым месцы калісьці стаяла мясцовая гміна Лемешеўская. А ў 1935 годзе тут побач з гмінаю па праекце дойліда Тэадора Бурше быў збудаваны касцёл. І касцёл тут асвяцілі ў гонар Маці Божай. Ну, але хто кажа, што і гміна, і касцёл згарэлі падчас Другой сусветнай вайны, а іншыя кажуць, што пасля ўжо вайны разабралі гэта ўсё саветы. Касцёл стаяў вось тут, якраз дзе цагляны дом, крышку далей, а насупраць гэта былі колішнія могілкі старажытныя. І калі за саветамі будавалі вось гэты шлях, то палова могілак проста знеслі, крыжы ўсё гэта паламалі, помнікі пабурылі, але па сённяшні дзень яшчэ прыязджаюць сюды вось бабулькі, кажуць, старыя, на радаўніцу, на дзяды, і вось прыходзяць на тыя месцы, дзе не ведаюць, што тут пахаваны іхнія родзічы. І тут моляцца, ці кладуць вось велікоднае яйка. А гэта старажытныя лемешеўскія могілкі, дзе здаўна хавалі тых, хто прайшоў свой зямны шлях.
За Лемешевічамі вось гэтае возера, якое сёння нагадвае больш балотца, завецца святым. Ну і раней яно было шырокае, вялікае, чыстае і ўпадала ў Прыпяць. Ну, але пачалі вось асушаць, і вось асушэнне да чаго прывяло. Возера святое зарасло. Ну і вось мясцовыя жыхары, святым яго пачалі называць пасля таго, як аднойчы на Вялікдзень з усіх вёсак вось навакольных з'ехаліся вось, асвячаць яйкі велікодныя, пасхі, на ўсяношную. Ну і ўжо калі пасля ўсяношнай раз'язджаліся па хатах, то сюды якраз вось праз гэтае возера ішла дарога на Сернікі, вёску суседнюю тут. А вода была вялікая, і ўсе, на конях ехалі на вазах, і адзін дзядзька з возу ўпаў, конь дзёрнуўся, і ў ваду, і ўпусціў гэтае ўсё велікоднае, што вёз з сабой свечанае, і так не дастаў. І вось пазней людзі пачалі заўважаць, што вада тут у возеры стала святлейшая. І глянулі, што вада гэтая, калі ў іх хто купаўся і на ім былі балячкі, то балячкі сходзілі. І чалавек, калі хварэў, то ішоў купацца ў гэтае возера і выздараўліваў. І на вось велікодныя дні, на велікодным тыдні людзі набіралі ваду сабе, яна лічылася гаючая. А яшчэ расказваюць людзі мясцовыя у Лемешевічах, што шмат хто бачыў, як па возеры тут плавала хусцінка, на якой былі раскладзены вось гэтыя все велікодныя пачастункі, яйкі і пасха, а на пасцы, кажуць, гарэла свечка. Борам-борам, далинкою, Христос воскресен, Боже, послана дорожка калинкою, Христос воскресен, Боже. У нас на Беларусі вельмі шмат ёсць азёр з назовамі «Святое возера». І у кожнага такого возера ёсць свая цікавая гісторыя. І наогул наша Беларусь, она вся святая, святая земля. І няхай Бог не адводзіць ад нас сваё ўсебачнае вока ад зямлі нашай і дапамагае нам. Поспехаў усім нам і ўсё самае найлепшае. Да пабачэння!